З дыягназам аўтызм сям'я Ольгі Амелішкіна сутыкнулася некалькі гадоў таму. Першы год мацвей рос як звычайныя дзеці. Калі сыну споўнілася 2 гады, мама заўважыла некаторыя асаблівасці ў яго паводзінах. Подозревать мы стали рано, что он перестал у нас говорить в 2 года. Но нам врачи сказали, что мы сами себе надумали и придете в 3. В 3 мы пошли в садик. В садике нам сказали, что все равно стоит обратить внимание, с ним что-то не так. Тяжелее всего было смириться и понять, что это действительно так. Потому что очень долго такая стадия отрицания. Нет, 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 это про нас, не про нас, все ошибаются. Дзякуючы дапамозе спецыялістаў, хлопчык мяняецца. Разам з мамай займаецца спортам і творчасцю, наведвае тэатр і кіно. Больш за ўсё хлопчыку падабаецца фатаграфаваць. Нават ужо ёсць свае персанальныя выставы, а яшчэ любіць вучыцца і пазнаваць новае. Не прятать голову в песок, а просто смотреть в лицо проблеме. С ней бороться не надо, с ней просто научиться надо жить и помочь своему ребенку с этой проблемой, с которой есть, но войти в этот мир, насколько это возможно. Толькі за мінулы год па дапамогу да ўрачоў-псіхіятараў у вобласці звярнуліся больш за 180 чалавек. Пры гэтым і зараз дастаткова невядома, у чым прычына аўтызму, няправільнае ўзаемадзеянне генаў альбо іх мутацыя. Часцей за ўсё такія людзі не ідуць на кантакт з навакольным светам, але, азначаюць спецыялісты, менавіта сацыялізацыя становіцца добрай тэрапіяй. Так некаторыя хлопчыкі і дзяўчынкі могуць вучыцца ў агульнаадукацыйных школах. Для іншых – цэнтры карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі. Наладзіць узаемадзеянне магчыма. У гэтым упэўнены ў грамадскім аб'яднанні «Асаблівае дзяцінства». Синдром 4 стен еще никому не помог. То есть в любом случае человек должен выходить в общество, потому что он когда-нибудь с ним встретится и с проблемами, и, как говорится, со всеми и хорошими, и плохими моментами жизненными. То есть, как и обычный человек. Сёння грамадства паварочваецца тварам да праблем сацыялізацыі дзяцей-аўтыстаў. І першыя захады абнадзейваюць. Евгения Мороз, Роман Филютиш, телерадиокомпания «Брест».